Каля 20 ВНО Беларусі і Украіны прымуць удзел у першым форуме рэгіёнаў, які на наступным тыдні пройдзе ў Гомелі. Мерапрыемствы арганізуюць на дзвюх пляцоўках. Прымаць гасцей будуць ГДУ імя Францыска Скарыны і ГДТУ імя Паўла Сухога. Як азначыў начальнік галоўнага ўпраўлення адукацыі аблканкама Сергей Парошын, форум прадастаўляе добрыя магчымасці для наладжвання ўзаемавыгаднага супрацоўніцтва і рэалізацыі сумесных праектаў. Навукоўцы з Беларусі і Украіны, усяго больш як 100 чалавек, падзеляцца сваім вопытам і абмяркуюць пытанні будучай сумеснай работы. У прыватнасці плануецца падпісанне шэрагу пагадненняў у самых розных накірунках – навуковай, адукацыйнай і маладзёжнай дзейнасці. Таксама магчыма правядзенне акадэмічных абменаў паміж ВНУ. Это позволит нам более расширить свои возможности в плане изучения международного опыта, познакомиться более глубоко с опытом работы как в Украине, так и в Беларуси высших учебных заведений. Ну и самое главное, это будут крепкие дружеские отношения между студентами и преподавателями высших учебных заведений.